Привітання, дзяўчынкі і хлопчыкі. Як ваші справи? У мяне, шчыра кажучы, не вельмі. Добрый вечер, мои гуделки-гляделки милые. Привітанне, Надзейка. Рыся, а ты одна? Пакуль што. Топа яшчэ не прыйшоў. Так, а чаму ты не ў гуморы і сваю вячэрнюю гімнастыку не робіш? Хочаш, давай разам пазаймаемся. З чаго пачнём? Давай з нахілаў. Раз, два, три, чатыры. Раз. Не, Надзейка. Мне сёння не хочацца займацца. Цікавая справа. Можа, што здарылася? Нічога, Надзеечка, усё ў парадку. Ой, Рыся, не хочаш, не гавары. Чым зоймемся? Нормал. Надзейка, мне трэба падумаць. Я лепш ціхенька пасяджу. Прывітанне ўсім! Прывітанне, Топачка. Салют. Тоба, выдатна, што ты прыйшоў. Румал, пагуляй з Надзейкай, а я пайду падумаю. Топа, а што з нашай Рысей адбываецца? Ды нічога асаблівага. Яна спаборніцтвы прайграла. Топа, як прайграла? А вось так. Рыхтавалася, а медалі атрымалі іншыя. Ой, Топа, як ты мог не даведацца, чаму так адбылося? Рыся вельмі расстроілася. Надзейка, шчыра кажучы, яна расстроілася, а я наадварот. А чаму так? Таму што Рыся са сваім спортам мне надакучыла. Яна так много трэніруецца, у яе нават на гульні са мной часу не хапае. І яшчэ яна мяне прымушае гімнастыку рабіць. Топа, Рыся вельмі любіць спартыўныя заняткі і клапоціцца аб тваім здароўі. Ну, са здароўем у мяне ўсё выдатна. А замест трэніровак Рысе даўно трэба заняцца чымсьці іншым. Чым, напрыклад? Яна можа гуляць са мной на камп'ютары. У мяне якраз новая гульня для дваіх з'явілася. Топа, Рыся не вельмі любіць сядзець на адным месцы. Нічога, палюбіць, калі іншыя заняткі не будуць замінаць. Топа, у Рысі непрыемнасці, а ты задаволены. Нешта ты хітрыш. Нічога я не хітру. Маленькі, ты забыўся, што я чараўніца? Зараз, як зачарую, хутка мне ўсё раскажаш. Не трэба мяне зачароўваць, Надзейка. Так. Я і так усё раскажу. Ой, справа ў тым, што Рыся так много трэніравалася. Ой, а я сумаваў. І што далей? Далей? Аднойчы я сядзеў за камп'ютарам. Так. Зноў адзін. Рысю чакаў, між іншым. Яна абяцала са мной пагуляць. Так. І тут ёй прыйшло электроннае запрашэнне на спаборніцтвы. Хочаш сказаць, ты не перадаў Рысе, што яе запрашаюць? Не. Перадаў. Просто сказаў, што яе чакаюць на некалькі гадзін пазней. Як так, Топа? Ну, мне хацелася, каб Рыся са мной пагуляла. А калі б яна даведалася, што спаборніцтвы з самай раніцы, адразу спаць пайшла. І яна спазнілася. Ой, ну так. Пазней спаборнічалі старэйшыя дзеці. Ой, і яна прайграла. Прайграла. Ну, подумаешь, проблема. Яна сама виноватая. Не адмовілася сапернічаць са старэйшымі. Топа, просто Рыся столькі рыхтавалася, і яна не хацела прапускаць спаборніцтвы. Топа, што ж ты нарабіў?
Трэба ўсё расказаць Рысі. Што мне трэба расказаць, Рмаў? Рыся, справа ў тым, што Топа цябе падмануў. Ну, подманул. Але я просто хотел, каб ты больше со мной гуляла, Рысечка. Топа, ты пра што зараз? Про спаборніцтвы. Я специально сказал, что яны пачынаюцца пазней. Вось у чым справа. Значыць, я табе павінна сказаць дзякуй. Ой, Рыся, а ты не пакрыўдзілася? Не, Надзеечка, наадварот. Я ўбачыла больш сур'ёзных сапернікаў, падумала і зразумела, як магу удасканаліць свае трэніроўкі. Будешь тренироваться яшчэ больш? Не, распрацую лепшы план, каб і на трэніроўкі, і на адпачынак часу хапала. Рмаў! Якая ж малайчынка ты, Рыся. Зрабіла правільныя вынікі са сваёй няўдачы. О, дык атрымліваецца, я Рысе дапамог. Але такімі спосабамі дапамагаць я табе не раю. Рыся магла і пакрыўдзіцца. Ой, Рысечка, ну прабач, калі ласка. Я просто хотел больш с тобой гулять. На гэты раз прабачаю, Топа, але больш, калі ласка, не паводзь сябе так неспартыўна. Рысечка, больш не буду. А ты со мной на компьютере погуляешь? Ты пагуляю, Рмаў. А я буду тренироваться с тобой. Ну, час от часу. Якія вы ў мяне разумнікі. І вынікі зрабілі, і не пасварыліся. Дык што? Я нясу компьютер. Ці лепш вячэрнюю гімнастыку зробім, Рмаў? Не, сябры мае. Усе гульні і трэніроўкі плануйце на заўтра. А зараз час вячэрняй казкі. А што? Таксама нядрэнна. Давайте глядзець мультфільм, сябры. А мы на заўтра ўсё распланавалі, Рмаў. І заняткі, і трэніроўкі, і гульні. Малайцы, ганаруся вамі. А каб заўтра ўсё паспець, трэба добра адпачыць. Таму чысцім зубкі, мыем тварыкі. І адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя кудрачкі, Рмаў. Глядзець самыя цікавыя. Спартыўныя сны. Дабраныч, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.